Зіма прыйшла, але толькі па календары. Па прагнозах сіноптыкаў, пачатак снежня на Віцебшчыне будзе такім жа цёплым, як і ўвесь лістапад. Дарэчы, сярэдняя тэмпература ў апошні месяц восені ў паўночным рэгіёне была на 1–3 градусы вышэйшай за кліматычную норму. На большай частцы вобласці выпала месячная норма ападкаў. Жыхары прыдзівінскага краю нават паспелі парадавацца снегу, але нядоўга. Устойчивый снежный покров так и не образовался. Во второй и третьих декадах ноября периодически образовывался снежный покров, который подтаивал и сходил в оттепельные дни. Максимальная высота снега 2,16 сантиметров отмечалась 26 ноября с максимумом в Витебске. В целом декабрь прогнозируется на 1–2 градуса выше климатической нормы. Норма составляет -2–3 градуса. Снежень працягне нагадваць познюю восень. Месяц абяцае быць кантрастным з тэмпературнымі перападамі. Колькасць ападкаў прагназуецца ў межах сярэдніх шматгадовых значэнняў, месцамі меншымі за кліматычную норму.